Вось і стаяла першая такая задача перад намі выявіць тое месца, дзе размяшчаўся гэты старажытны горад Бярэсце. Доўгі час адзін са старажытных гарадоў на паўднёвым захадзе Беларусі заставаўся ўсяго толькі прывідам. Людзі ведалі, ён быў, але дзе – ніхто. Гэты неабвержаныя рэчы я здабыў толькі ў 68-м годзе. А калі здабыў гэтыя рэчы, я сказаў так. Месца знаходжання старажытнага Бярэсця вызначана. Прыйшоў час праводзіць даследаванні і вывучаць матэрыялы, якія захаваліся ад гэтага старажытнага горада. Больш за 40 000 прадметаў, якія зараз знаходзяцца ў музеі, захаваліся менавіта дзякуючы Пятру Фёдоровичу і яго камандзе. А зрабіць гэта было зусім нялёгкай задачай. Ходил по различным инстанциям, кабинетам высоких начальников, вплоть до Косыгина. И, в общем-то, благодаря его настойчивости, усилиям, этот музей получил право на жизнь. Тяжелая, конечно, утрата для белорусской науки, для белорусского общества. В ходе работы нашего музея мы постоянно держали связь с Петром Федоровичем Лысенко. Он осуществлял научное консультирование и по строительству экспозиции, и по дальнейшему сохранению раскопа и археологической древесины. Адкрыццё старажытнага горада на месцы, дзе Мухавец упадае ў заходні бок, стала самым галоўным у жыцці археолага. Ён абараніў доктарскую дысертацыю па Бярэсцю, выдаў некалькі кніг аб ім. Стаў ганаровым грамадзянінам Пінска і Турава, але Брэста так і не паспеў. Вось так цяжка зараз успамінаць. Гэтага не вінуеш. Менавіта гэтакі шлях у той час і давялося прайсці.